Для нас, беларусаў, маці асацыіруецца з бацькаўшчынай, з роднай мовай, з роднай хатай. Матчына слова – першая школа жыцця, але самая трывалая і правільная. Мацярынскі дар мы праносім праз усё сваё жыццё. Янка Купала выпраўляла маці сына. Выпраўляла маці сына з калгаснай хаты, не на службу ў чужыну, не к дзяўчыне ў сваты. Выпраўляла і казала: «Мой сыночак, мілы, ужо маеш ты нямала розуму і сілы. Пойдзеш ты ў свет і людзі хадаю адважнай, прад табою слацца будзе край наш неабсяжны. Не зазнаеш крутых сцежак, сыты і адзеты, вартаваць ты будзеш межы краіны саветаў. Не зазнаеш там, кагора будуць паважаці, даглядаць цябе не горай, як родная маці. Не ў салдатах быць пад царам, пад кнутом жандарскім, служыць будзеш ты саветам, славе пралетарскай». Выпраўляла маці сына з калгасных загонаў, каб служыў той верна, учынна, арміі чырвонай. «Я буду маліцца і сэрцам, і думамі, распятую буду маліцца душой, каб чорныя долі змяцеліцца ў шумамі, не вылі над роднай зямлёй, нада мной».